Боевые деяния на Близком Усходе, да теракты, здесьненные исламистами на европейской территории, узмоснили антимусульманские настрои у Европе. Расте колькость прихильников правых партий. Якая политика этих организаций? Олесь Силиш распытал непосредственно лидера бельгийских антиисламистов. Сегодня тут у будинку фламандского парламента мы разговариваем с старшиней партии «Фламс Билан», «Фламандский интерес», Томом Ван Грікеном. Господар Ван Грікен, яка ситуація зараз з мігрантами Бельгії? Що змінилося останнім часом? Що вас і вашу партію непокоїть найбільше? Самая великая проблема с мигрантами, якая існуе у моей родной Фландрии и наогул у Бельгии, это то, что вельми великая частка этих мигрантов отмовляется интегроваться у наше громадство, отмовляется принять и подпорядковываться нашим нормам и правилам. На гэты момент только у Брюсселя, столицы Бельгии да Европы, проживают каля 10 тысяч мусульманских экстремистов, якія со своей уласной воли застаются абсолютно неинтегрованную часткою громадства. Яны хочуть увести законы шариату. Штогод у нашу країну приїжджають жить 70 тисяч заміжників, які репрезентовують країну, що не є сябром європейського зв'язу. Це зашмат, доварєнство шмат. І це проблема, яку треба терміново розв'язувати. Виступає за масову депортацію іншоземців з Бельгії. Это один из наивеликших забабонов, что мы выступаем за массовую депортацию замежников. Мы на самом деле намагаемся значно меньшего. Просто зачинить межи. Те же замежники, которые уже тут живут, мусят принять удел у будовництве краины завтрашнего дня. А вот те, кто сябрует с криминалом, кто сидит у нас на шее и профицирует от нашей системы социальной обороны, мусят отримать квиток у один конец у керунку своей краины походжання. Мігранти-мусульмані складають доволі велику частку мігрантів у Бельгії. Чи є це якась особлива група і чи створюють вони небезпеку для бельгійського громадства? Яны, мусульмане, ствараюць вельмі велізарную небяспеку для бельгійскага грамадства. Калі мы возьмем дзяржаву Бельгія, то мы, на душу насельніцтва, з'яўляемся найвялікшым пастаўніком, калі можна гэтак выказацца, сірыйскіх баевікоў і джыхадыстаў. Апошнім часам з нашай краіны ваяваць за ісламскую дзяржаву толькі з Фландрыі з'ехалі больше за 450 ісламскіх маладых фанатыкаў. Але праблема, падкрэслю, не ў тым, што гэтыя экстрэмісты з'ехалі, а ў тым, што большасць з іх сюды вернется. Уже вернулись приблизно 150 особ. Это бомба заповоленного деяния, якая раз певный час выбухнет. Вы, ваша партия, выступает только за депортацию мигрантов-мусульманов, ци усих мигрантов и чему? Паўтаруся, мы найперш выступаем за поўнае спыненне міграцыі. Мы хочам упэўніцца, што да нас ўжо ніхто больш не едзе жыць. І найперш не еўрапейскія замежнікі. Тыя, хто едзе да нас не з краінаў сябраў еўрапейскага звязу. Але калі яны ўжо прыехалі і жывуць тут, то калі ласка, спадарства, працуйце, будуйце нашую краіну. Але калі вы не хочаце становіцца такімі, як мы фламандцамі сярод фламандцаў, то вы тут не дома. Калі вы тут, каб запаўняць навінамі нашую крымінальную хроніку і цягнуць грошы нашага бюджэту праз сацыяльную дапамогу, альбо каб праціскаць чужую для нас ідэалогію і рэлігію, такую як іслам, ці прапагандаваць, напрыклад, няроўнасць паміж мужчынам і жанчынаю, для вас няма месца пад сонцам у нашай Фландрыі. Як вы ставіцеся да мігрантаў з усходняй Еўропы, у прыватнасці з Беларусі? На жаль, апошнім часам мы сутыкнуліся з даволі вялікаю хваляю крыміналу з усходняй Еўропы. Усё больш узнікла крымінальных груповак у такіх краінах, як Нямеччына, Нідерланды, Бельгія і Францыя, якія спецыялізуюцца на крадзяжах з узломам. І гэтыя факты, вядома, не спрыяюць паляпшэнню іміджу жыхароў усходняй Еўропы. І таму мы выступаем за ўзнаўленне памежнага кантролю. І па-другое, што таксама важна, мы, нашая партыя, хочам адмены шэнгенскіх дамоўленасцяў. Бо гэтае свабоднае перамяшчэнне асобаў у яе межах, у тым ліку прыезд людзей з усходняй Еўропы, да нас парушае баланс працоўнай сілы. Бо ўсе усходнія еўрапейцы прыязджаюць да нас з краінаў, дзе зусім іншая сацыяльная сістэма. Яны правакуюць зніжэнне коштаў працоўнай сілы і ствараюць канкурэнцыю. А як наконт мігрантаў з Беларусі? Мы не маем праблемаў з беларусамі, бо вашая краіна не сябра еўрапейскага звязу. І беларусам просто не проста сюды прыехаць. Калі межа адчыненая і кожны, хто хоча, можа прыехаць жыць да нас, тады можа ўзнікнуць праблема. Даволі шмат бельгійцаў, і наколькі я ведаю, некалькі чальцоў вашай партыі ўзялі шлюб з іншаземкамі. Як вы ставіцеся да гэтага факту?
Liefde is het mooiste wat er is. En als je je vrouw vindt waar dan ook, ja, dan moet je ermee kunnen trouwen. Кохання – гэта найлепшае, што толькі можа быць у жыцці. Калі ты сустрэў жанчыну, у якую шчыра закахаўся, і якая закахалася ў адказ, то бярыце шлюб. Мы супраць не будзем. Але мы супраць, калі шлюб, а такіх выпадкаў даволі шмат, заключаецца зусім не на нябёсах, а з вельмі зямною мэтаю – абдурыць заканадаўства і дазволіць аднаму з сужэнцаў атрымаць патрэбныя яму паперы. Гэтыя папяровыя шлюбы маюць, як ні дзіўна, не ўсходні кірунак, а паўднёвы. Дякую за інтерв'ю. Сьогодні з нами тут у будинку фламандського парламенту був старшиня партії «Фламс Біланг» Том ван Грікен. Олесій Ілліч Білсат, Брюссель.